Новы мурал памерам з 9павярховік з'явіўся ў Менску. Стварыў графіці іспанскі мастак Сабек на доме па вуліцы Сталетава. Творчасць гэтага графіціста адзначаецца тым, што на кожным ягоным малюнку ёсць выява жывёлінаў. Муралы Сабека можна пабачыць у гарадах Нямецчыны, Нарвегіі, Іспаніі, Злучаных Штатаў. У Беларусі ж гэта першая праца мастака. Калі ўсё шэрае, это одно, а калі вось такое, сразу город становится другим. Это вельмі здорово. Это очень красиво. Я считаю, что наш дом – это красоту дает. Так что большое спасибо, кто это нарисовал. Это мой дом, и это очень круто, я считаю, потому что это новое поколение, так сказать, новое движение. Граффити – это очень красиво и классно. Мурал у партызанскім раёне сталіцы з'явіўся ў межах арт-праекту «Урбан Мітс». Арганізатары запрашаюць замежных мастакоў, якія ствараюць графіці паводле ўражанняў ад краіны, без аніякай папярэдняй падрыхтоўкі. Міжнародная серыя графіці стартавала ў 2015-м, і не ўсе працы ўспрымаліся так прыязна, як гэтая. Але менавіта дзякуючы гэтаму праекту ў Менску з'явіліся дзяўчына ў вышыванцы, чалавек без імя, ярыла і шэраг іншых муралаў. А самая Беларусь трапіла на мапу сусветнага стрит-арту, ды ў шмат якія агляды. Упершыню за 22 гады Беларусь вылучыла фільм на Оскар. У катэгорыі «Найлепшая замежная стужка» будзе змагацца карціна «Крышталь» Дар'і Жук. Пра гэта сама рэжысёрка паведаміла на старонцы ў Фейсбуку. Здравствуйте, Эвелина. Ой. Дзеянне адбываецца на фоне беларускіх 90-х. Гераіня носіць блакітны парык, любіць музыку хаус і марыць вырвацца застылай у часе рэчаіснасці. Яна хоча з'ехаць у Амерыку, каб працаваць дыджэем, але радзіма не адпускае яе без выпрабаванняў. Сама Дар'я Жук, выпускніца Гарварда, жыве ў Нью-Йорку. Праўда, кажа, што гісторыя не аўтабіяграфічная, хоць тыповая для ейнага пакалення. Яна вот дзялілася сваімі ўражаннямі пра тое, што гэта будзе такая гісторыя пра дзяўчат беларускіх, які там маюць вялікія мары, абсолютно безбашаныя і думаюць, што яны могуць пераадолець усё на свеце. І гэты дух такі нейкай жаночай сілы, нейкай такой моладзевай сілы, юнацкай, ён прысутнічае ў фільме, это вельмі класна. Дух, які хоча пераадолець нейкую сістэму. Дар'я Жук – аўтарка некалькіх кароткаметражных фільмаў. Адзін з іх, сапраўдная амерыканка, беларускія гледачы маглі бачыць на фестывалі «Лістапад» у 2015 годзе. Яна вучылася ў кінашколе ў Нью-Йорку пры Колумбійскім універсітэце, наколькі я ведаю. Таму я думаю, што яна здымае так, як адпаведна сучаснаму моманту. Гэта актуальная рэжысура. У здымках паўнаметражнага фільму «Крышталь» бралі ўдзел кінакампаніі з ЗША, Нямецчыны, Расіі і Беларусі. У тым ліку «Беларусьфільм», дзякуючы чаму вылучэнне на «Оскар» сталася магчымым. Абавязкова патрэбна, каб прысутнічалі дзяржаўныя грошы ў вытворчасці фільма. І это вельмі шмат патрэбна лабіравання на высокім узроўні. Мне здаецца, што проста шмат гадоў, у прынцыпе, нават ніхто не рызыкаваў высоўваць нейкія беларускія фільмы ад Беларусі на «Оскара». Папярэдні раз ад Беларусі вылучаўся фільм «З пекла ў пекла» Дмітрыя Астрахана ажно ў 96-м годзе. Стужка «Крышталь» Дар'я Жук ужо аб'ездзіла еўрапейскія фестывалі. Летась атрымала ўзнагароду ў Таліне, а зусім нядаўна была прэзентаваная ў Карлавых Варах. Хутка будзе і беларуская прэм'ера. Чакаецца, што ў Менску фільм можна будзе паглядзець 30 жніўня. Александра Дорская, Белсад. Гэта нацыянальны парк Чырыбікетэ ў Калумбіі. Тут месцяцца паўсотні пячораў з наскальнымі малюнкамі ўзростам 20 000 гадоў. Цяпер гэты парк стаўся сусветнаю культурную спадчынаю. 42-я сесія камітэту сусветнай спадчыны ЮНЕСКО ідзе ў Бахрэйне. Адмыслоўцы разглядаюць 3 дзясяткі аб'ектаў з усяго свету, каб вырашыць, ці вартыя яны аховы і захавання. Людзі, калі з'едуць нейкую цікавую краіну і думаюць, што там паглядзець, першае, што націснуць, это якія там ёсць аб'екты ў спісе ЮНЕСКО. То есть, это спіс ЮНЕСКО, асабліва, знак гарантыі, скажем так. Но по-другое, для дзяржавы таксама ёсць своеасаблівы адказ, значит, што тыя аб'екты, которые спіс внесены, хоць яны мусяць не загінуць, а мусяць неяк развівацца. Беларусь мае 4 аб'екты, занесеныя ў спіс сусветнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Гэта Белавежская пушча, палац Радзівілаў у Нясвіжы, замкавы комплекс у Міры і пункты геадэзічнай дугі Струвы. Яшчэ некалькі беларускіх славутасцяў уваходзяць у папярэдні спіс. Мы маем вартыя аб'екты, взять, напрыклад, Сынкульскую царкву-крэпасць, таксама як помнік, унікальны помнік абарончага дойлідства ўсходняй Европы, ці, напрыклад, нашыя храмы 12 стагоддзя, это Спасская царква ў Полацку з ее унікальнымі фрэскамі, ці царква, хоць як бы не в поўным стане дайшла до нашых дзён, але тым не менш Градзенская, Барыса і Глеба, Каложская, з унікальнымі таксама там
фактуры на фасадах. У папярэдні спіс гэтыя аб'екты, як і аўгустоўскі канал і драўляныя цэрквы Палесся, унеслі яшчэ ў 2004 годзе. З таго часу ў іх статусе нічога не змянілася. Між тым, далучэнне аб'екту да спісу сусветнай спадчыны – гэта не толькі падвышэнне прэстыжу краіны, але і магчымасць займець фінансавае падтрыманне. Найбольш аб'ектаў пад ахову ЮНЕСКА месяцца ў Італіі ды Кітаі. Ірына Дарафійчук, навіны культуры.